Пачатак гэтага года агулам, як і першая палова сакавіка ў прыватнасці, прынеслі нешта такое, што раней здавалася абсалютна неверагодным. Нездарма ж Аклахома ўсё яшчэ з'яўляецца сёлетнім фаварытам лігі, а Гілджес-Александр – галоўным прэтэндэнтам на званне MVP. Як лічыце, ці атрымаецца ў іх? Пішыце ў каментарах. Шаноўнае гаспадарства, вітаю! З вамі Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Нарэшце да нас завітала весна. А гэта значыць, што рэгулярны сезон нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі пакрысе пераходзіць у сваю самую цікавую, перадплэй-офную частку. І чым жа адзначыўся яе пачатак, вы зможаце даведацца з чарговага выпуску 3-го сезону праекту пра баскетбол па-беларуску. Ну што, пагналі! Пачатак гэтага года агулам, як і першая палова сакавіка ў прыватнасці, прынеслі нешта такое, што раней здавалася абсалютна неверагодным. А менавіта размовы пра поспехі Шарлот Хорнетс. Так, у 2026 каманда з Паўночнай Караліны нібыта цалкам змянілася. У шэршняў палепшыліся практычна ўсе камандныя статыстычныя паказчыкі, што прывяло да таго, што ў 2026 годзе яны здабылі ў 2 разы больш перамог, чым атрымалі паразаў. У студзені-лютым нейкім магічным чынам абноўленыя Шарлот перамаглі ў 9 матчах запар, правёўшы найлепшую клубную серыю ў 21 стагоддзі. А на стыку канца зімы і пачатку вясны выдалі 6 паслядоўных гульняў, у якіх перамагалі з розніцай у 15 ці больш ачкоў. Такога ў лізе не рабіў ніхто вось ужо 8 сезонаў. Па шчырасці, я сам да канца не магу растлумачыць такі радыкальны апгрэйд Шарлот. Але ўсё ж такі галоўнай прычынай мне бачыцца планамерны прагрэс маладога касцяка клубу. Над моладдзю Хорнетс не вісяць нерэалістычныя патрабаванні бясконцых перамог і незлічоных пярсцёнкаў. Ад іх патрабуецца толькі развівацца, спакойна, без надрыва. І гэты падыход нарэшце пачаў прыносіць плён. А пасля дадавання да складу на сёлетнім драфце, як выявілася, топавага снайпера Кона Кніпла, які ўсё больш і больш упэўнена падбіраецца да звання найлепшага навічка гэтага сезону, астатнія гульцы могуць дазволіць сабе быць індывідуальна менш результатыўнымі, засяродзіўшыся на паляпшэнні каманднай гульні. Што яны і робяць. Дзякуючы свайму фантастычнаму ўздыму, Шарлот Хорнетс даволі ўпэўнена замацаваліся ў зоне плэй-ін усходняй канферэнцыі і знаходзіцца як ніколі блізка да шансу упершыню за 10 гадоў патрапіць у плэй-оф. Як лічыце, ці атрымаецца ў іх? Пішыце ў каментарах. Яшчэ адным клубам, сучасныя поспехі якога пабудаваныя на ўдалай працы скаутаў і трэнераў, безумоўна з'яўляецца Сан-Антонія Спёрс. І ідуць да поспеху яны яшчэ больш упэўнена. Так, Спёрс правялі ідэальны люты, не прайграўшы ніводнага са сваіх 11 матчаў. Дзякуючы чаму забралі ўсе індывідуальныя ўзнагароды апошняга месяца зімы ва ўсходняй канферэнцыі. І гэта не дзіўна. Сёлетні Сан-Антонія уваходзіць у топ-5 каманд лігі як па гульні ў абароне, так і па атакуючым выступе. Дзякуючы гэтаму, па стане на пачатак сакавіка, Спёрс ужо дакладна гарантавалі сабе ўдзел у постсезонні нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А адзін з лідараў маладой тэхаскай каманды Віктар Вембаньяма па чутках ужо гэтым летам падпіша з клубам максімальнае для навічка падаўжэнне кантракта на суму больш за $303 мільёны. Я думаю, Стефон Касл і Дилан Харпер у бліжэйшы час таксама нікуды не дзенуцца. І нас, верагодна, чакае з'яўленне новай дынастыі на дзікім захадзе, якая ўжо валодае патэнцыялам, каб з часам падмяць пад сябе ўсю лігу. Першым жа клубам цяперашняй лігі, які прыходзіць у галаву пры згадцы пра пабудову каманды праз шыкоўную працу па пошуку і развіцці маладых гульцоў, з'яўляецца бясспрэчна Аклахома. І гэтая праца
у адрозненні ад усіх вышэйзгаданых каманд, ужо дала плён, прынёсшы Тандер пярсцёнкі ў мінулым сезоне. І апускаць планку яны яўна не збіраюцца. У першай палове сакавіка Аклахома зрабілася першым клубам лігі, які здабыў 50 перамог у гэтым рэгулярным сезоне, дзякуючы чаму мінулагадовыя трыумфатары таксама ўжо гарантавалі сабе месца ў сёлетнім постсезонні. Вядома ж, не апошнюю ролю ў поспехах Тандер адыгрывае іхні лідар Шэй Гілджес-Александэр, які і не думае спыняцца ў сваім прагрэсе. Напрыклад, гэты сезон з'яўляецца індывідуальна найлепшым у кар'еры канадскага абаронцы па рэзультатыўнасці кідкоў з гульні. Апроч гэтага, у ноч на 10 сакавіка у матчы супраць Дэнвера Шэй не толькі набраў 35 ачкоў і выканаў пераможны трохачковы, але і усталяваў асабісты рэкорд па колькасці рэзультатыўных перадач, аддаўшы 15 асістаў. Нездарма ж Аклахома ўсё яшчэ з'яўляецца сёлетнім фаварытам лігі, а Гілджес-Александэр галоўным прэтэндэнтам на званне MVP. Яшчэ адна пабудаваная ў асноўным на развіцці сваёй моладзі каманда, а менавіта Детройт Пістонс, зрабілася першым клубам усходняй канферэнцыі, які кваліфікаваўся для ўдзелу ў сёлетнім постсезонні. А вось мінулагадовыя фіналісты Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі з Індыяны пасля шэрагу траўмаў і страты часткі складу праз сыходы ці абмены праводзяць настолькі дрэнны сезон, што ўжо зрабіліся першым клубам лігі, які афіцыйна праляцеў і міма плэй-оф, і міма плэй-ін. А ў склад Бостона ў ноч на 7 сакавіка павярнуўся адзін з лідараў клуба Джейсон Тэйтум, які ў мінулым плэй-оф парваў ахілава сухажылле. Для ўзнаўлення Джейсону хапіла вельмі мала для такога пашкоджання часу, менш за 10 месяцаў. І ён увайшоў у топ-7 гульцоў у 21 стагоддзі па хуткасці вяртання да гульні пасля такой страшнай траўмы. Вось так распачалася вясна ў Нацыянальнай баскетбольнай асацыяцыі. А якія баскетбольныя навіны першай паловы сакавіка найбольш запомніліся вам? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вамі быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, і хай будзе баскетбол!